Пятница 1 сакавіка. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Ноччу Літва спыніла рух праз два прапускныя пункты на мяжы з Беларусю. Сённяшняга дня не дзеюць пераходы Лаворышкес з беларускага боку Катлоўка і Райгардас з беларускага боку Прывалка. Праз дарогу працягнулі калючы дрот. Да апошняй хвіліны працы памежных пунктаў там стаяла чарга ахвочых паспець прайсці мяжу. Не пашчасціла, напрыклад, рэйсаваму аўтобусу, які прыехаў на пераход праз некалькі хвілінаў па поўначы. Цяпер прайсці беларуска-літоўскую мяжу можна толькі праз два пункты – Мядзінінкай і Шальчынінкай. Там ужо сфармаваліся чэргі сотні легкавых аўтаў і тысячы цяжкавікоў. Акрамя таго, з 1 сакавіка Літва забараніла высадку пасажыраў з транзітных цягнікоў, што рухаюцца праз тэрыторыю краіны з Беларусі ў расійскі Калінінград. У праваабарончым цэнтры «Вясна» распавялі пра учорашні рэйд супрацоўнікаў КДБ супраць адвакатаў. Цягам дня былі затрыманыя штонайменей 12 адвакатаў. Большасць з іх адпусцілі, аднак двое юрыстаў дагэтуль застаюцца за кратамі. Дакладныя прычыны пераследу праваабаронцам дагэтуль невядомыя. У «Вясне» зазначаюць, што цягам апошніх 3,5 гадоў пераслед зазналі сотні адвакатаў. Іх затрымлівалі і пазбаўлялі права на працу. Цяпер у турмах Беларусі застаюцца 6 палітзняволеных адвакатаў. Найміты ПВК Вагнера цяпер навучаюць выкладчыкаў ВНУ Міністэрства абароны Беларусі. Пра гэта намеснік кіраўніка ведомства Александр Жук распавёў у інтэрв'ю дзяржаўным прапагандыстам. З ягоных словаў, найміты Вагнера маюць рэальны баявы досвед і навучаюць цяпер не толькі дзейных вайскоўцаў Беларусі, але і выкладчыкаў спецыялізаваных ВНУ. Таксама Жук назваў распачатую Расіяй вайну супраць Украіны, цытата, «у пэўнай ступені падручнікам для беларускага войска». У Расіі развітваюцца з апазіцыйным палітыкам Алексеем Навальным. Цырымонія адпявання праходзіць у царкве іконы Божай Маці «Здаволь мой смутак» у маскоўскім раёне Мар'іна, дзе жыў палітык. На падыходзе да царквы стаяць агароджы і вялікая колькасць сілавікоў. У тых, хто прыходзіць на развітанне, правяраюць дакументы. У раёне амаль не працуе мабільны інтэрнэт. Напярэдадні побач з барысаўскімі могілкамі, дзе пахаваюць Навальнага, і каля станцыі метро Барысава ўзмацнілі ахову. Выставілі паліцэйскія патрулі па 2-3 чалавекі. Па перыметры на кожным ліхтары ўсталявалі камеры вонкавага назірання, падрыхтавалі металічныя агароджы. На самыя могілкі паліцэйскія пускаюць па пашпарце. Таксама трэба растлумачыць мэту візіту. Паліцыянты даглядаюць асабістыя рэчы, тлумачачы гэта, цытата, перад ухіленнем тэрарыстычных аперацый. Сённяшняга дня у лукашэнкаўскіх сілавікоў з'явіўся кругласутачны доступ да рахункаў грамадзянаў. Яны змогуць блакаваць любы пераказ, які падасца ім падазроным. У Нацбанку тлумачаць такі крок змаганнем з фінансавымі махлярамі. Закон, які дазваляе сілавікам кантраляваць аплатныя аперацыі беларусаў, якія ім падаюцца незаконнымі або падазронымі, Лукашенко падпісаў летась у жніўні. Цяпер органы могуць патрабаваць ад банкаў прыпыніць любыя аперацыі з банкаўскімі рахункамі, укладамі або электроннымі кашалькамі на тэрмін да 10 дзён. Пры гэтым перадача такой інфармацыі праваахоўным органам не будзе лічыцца парушэннем банкаўскай таямніцы. 5 ракетамі С-300 і беспілотнікамі тыпу «Шахет» расійскія войскі атакавалі ўкраіну гэтую ноччу. 3 беспілотнікі былі знішчаныя ў Днепрапетроўскай вобласці, яшчэ адзін у Харкаўскай. Таксама расійскія войскі абстралялі Нікапаль з цяжкой артылерыі. Па раённым цэнтры і Марганецкай грамадзе выпусцілі каля дзясятка снарадаў. Паводле папярэдніх звестак ніхто не пацярпеў. А ў Расіі беспілотнікі атакавалі вайсковы завод у Ніжагародскай вобласці. Пад удар трапіў завод імя Свярдлова ў Дзяржынску. Атаку 3 беспілотнікаў пацвердзіў кіраўнік гораду Іван Наскоў і расійскае міністэрства абароны. Яны заявілі пра знішчэнне ўсіх беспілотнікаў. Паведамляецца таксама пра збіццё яшчэ аднаго дрона ў Белгарадскай вобласці. Улады Латвіі разглядаюць магчымасць замінаваць межы з Расіяй і Беларусю, каб перакрыць шляхі наступу ў выпадку магчымай вайсковай агрэсіі. Пра гэта заявіў латышскі брыгадны генерал Каспар Спуданс. Гаворка ідзе пра закінутыя дарогі, масты і чыгуначныя каляіны. Мэта – паменшыць колькасць калідораў уздоўж мяжы з Беларусю і Расіяй, з дапамогай якіх мог бы быць учынены напад. Са слоў Пуданса, цяпер вядзецца праца над тым, каб зразумець, дзе менавіта можна размясціць мінныя палі. Казахстан сённяшняга дня пераходзіць на адзіны часавы пояс для ўсёй краіны.
Раней у Казахстане існавала два часовыя паясы – плюс 5 і плюс 6 гадзінаў да сусветнага каардынаванага часу. Цяпер застанецца толькі першы – плюс 5. Ініцыятыва пераходу на адзіны часавы пояс належыць казахстанскім навукоўцам. Яны прыйшлі да высновы, што змена часу адмоўна ўплывае на біялагічныя рытмы і здароўе людзей. На іхную думку, акрамя карысці здароўю, замацаванне адзінага часу зліквідуе бар'еры паміж жыхарамі розных рэгіёнаў краіны, а таксама палепшыць каардынацыю транспартных ды іншых камунікацыяў, узаемадзеяння дзяржаўных органаў і ратаўнічых службаў. Пракуратура Гомельскай вобласці запатрабавала прыбраць з продажу кнігу Альгерта Бахарэвіча «Сабакі Еўропы». Раман аднаго з найпапулярнейшых беларускіх пісьменнікаў сучаснасці лукашэнкаўскія пракуроры знайшлі ў адной з інтэрнэт-крамаў. У ведамстве адрапартавалі, што патрабаванне прыбраць кнігу з продажу было выкананае. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.